Турная сядзіба, сумесны падкаст, Еўрарадыё і арт-сядзібы ў студыі, як заўжды, Алексей Сапрыкін. Павел Свердлоў. І наша сённяшняя госця Марына Штрахава з праекта «Жывая бібліятэка». Прывітанне, Марына. Прывітанне. Але, як заўжды, у нас праект як бы на асноўнае блюда, а стартеры... Стартер у нас навіны. Навіны, культурныя навінкі, з якіх мы сёння, як заўжды, і пачнем. Заставачка. Ведаеш? Так, ведаю. А можа і не, можа і не ведаю. Зараз даведаемся. Перабіраю я, карацей, вось стужку навінаў культуры. Так. Еўрарадыё, да? І, калі шчыра... Один мітынг, карацей, да? Так бедненько, да. Вот мне... У нас 5 гадоў таму была музычная рэдакцыя адмысловая нават. Столькі всякіх было падзеяў, так гэта было ўсё актуальна. Можа, зараз нейкі заняпад. А вось я з музычнай навіны. У мяне яна ёсць. Я хочу з яе пачаць. І якраз яна трошкі, я хочу у Марыны тут спытаць, як яна ставіцца да таго, што адбылося. На мінулым тыдні выйшла прэм'ера кліпу гурта «Разбитое сердце пацана» на песню «Женщина хочет». Хто глядзеў ты кліп? Не. Не глядзелі? Не. Но я ведаю, што женщина хочет. Карацей, я вам распавядаю, што за кліп. Значыць, песню хоць чулі вы? Не. Ясна. З кім я, з кім не Дуже шмат працую. працы, Алексей. Слухай, ну я Моцарт, Бетховен, Бітлз. Вось сучасны, вось у хлопцаў быў канцэрт у гэтыя выходныя, і вось кліп яны яшчэ раней трошкі прэзентавалі. Кліп такі, значыць, пасля начной тусоўкі дзяўчына сядае ў таксоўку і засынае. І таксоўшчык не ведае, куды яе весці, і таму катаецца усю ноч з ёй па горадзе. У таксоўку, значыць, розныя пасажыры сядаюць. Акрамя гэтай дзяўчыны. Ну, іму ж трэба грошы Працаваць зарабляць. трэба, да. Ну і потым там паказваецца, як яна тусавалась, всю ноч там ела, піла, танчыла. На зыбе. На зыбе, так, на зыбе, напэўна. Дзе ж яшчэ? На кастрычніцы. Вось. І напрыканцы, значыць, ён яе там, яна прачынаецца падчас дарогі, але б'ецца галавой аб нешта і зноў засынае. Адключаецца. І ён яе перакладае ў багажнік. Ой-ой. Раніцай яна прачынаецца ў багажніку цёмна, і карацей потым там б'ецца, штурхаецца, ён начыняе, яна яго там вогнетушыльнікам пачынае, карацей, і збягае. Скончылася тым, што яна трапляе, яна бяжыць, яна выбегла і патрапіла, яе збівае машына. А ёлкі-палкі. Бок няма ніякага хэпі-энду не будзе ў гэтай гісторыі. Не, все, ніхто не пастрадаў, ніхто ніякіх там не было. Ніводная дзяўчына не пацярпела. Слухай, ну так не кажуць. Так, і вось якраз такі ўжо кліп там паспелі акрэсціць у сетках там сексісцкім, канешне ж, там як так, чаму не хлопец. Вось, Марына, у меня пытанне, да, вось як да гэтых стаці. Канешне, шкада, што вы не глядзелі, у вас было больш поўнае. Ну, ты вельмі красамоўна ўсё апісаў, якраз такімі акцэнтамі, да, якраз вось... Але, ну, гэта ж сатыра, гэта ж мастацтва, гэта гумар. Тым больш мы ведаем творчасць гурта «Разбитое сердце пацана», яна такая іранічная заўсёды. Ведаем. Тут трэба, мне здаецца, для нашых слухачоў патлумачыць, што «Жывая бібліятэка» гэта не палічкі з кнігамі. Жывымі, як у Гаррі Поттары, да? Як у 451. У мяне першая асацыяцыя была з 451 па Фарэнгейце. Там пры канцы людзі, там, памятаеце, сусвет, дзе пажарнікі не тушаць пажары, а паляць кнігі, да? І вось людзі, якія засталіся жывыя пасля таго, як горад разбамбілі там нейкія ворагі абстрактныя, да? Вось, яны памятаюць кнігі на памяць. Тое сёе памятае, тое сёе. Вось я думаю, што «Жывая бібліятэка» это. Але насамрэч «Жывая бібліятэка» это зусім не гэта. Гэта такі рух, які праз эфектыўную камунікацыю паміж рознымі сацыяльнымі групамі набліжае Беларусь да камфортнага, да эксклюзіўнага. Інклюзіўнага.
Інклюзивна. Інклюзивна. Зараз такой понеділок раніця людям Понеділок раніця, капець. наближає до ефективної комунікації людей. Такой, Дуже складана. Я могу Эксклюзивна. простей патлумачыць. Вось. Карацей, галоўнае, што гэта набліжэнне да талерантнага грамадства, таму менавіта Алексей задае дзяўчыне Мне. з жывой бібліятэкі гэтае пытанне. Вось так, мои Так, думки мы насамрэч наперед. вось якраз у межах фармата вядзем барацьбу са стэрэатыпамі і пры ўсёй маёй любові да РСП яны нават гралі ў нас на адным з дзён народзінаў. Але мы ведзем барацьбу якраз і з такімі стэрэатыпамі, таму што нават гумар, жарты, іронія, сарказм, якія пабудаваны на стэрэатыпных вобразах, яны гэтыя вобразы як бы унідряюць у галаву іншых людзей і, на жаль, такі вобраз ствараюць дзявочы. Окей, а можа быць гэта наадварот. Людзі пабачаць кліп, там, окей, дзяўчаты пабачаць кліп, напрыклад, паглядзяць, што можа адбыцца, калі ты норму сваю перабольшыш і патрапіш у такую сітуацыю і не будуць так сябе паводзіць. З любога ўспрыняцця Чаму вобраза, безумоўна, ёсць розныя выключэнні, ён можа ўспрымацца па-рознаму, але нельга ўсё роўна адмаўляць, што ёсць нейкае мейнстрымнае ўспрыняццё таго, што транслюецца і адбываецца в тэатры, кіно, кліпе і гэтак далей. І, канешне, хтосьці адрэагуе на гэта па-іншаму, але для большасці гэта будзе вось такі вобраз дзяўчат, якія так сябе паводзяць, што як бы не зусім слушна. Зараз так паліткарэктненька ты скажаш, і дзе-то я учора, ну, я разумею, учора ці то я глядзеў інтэрв'ю Марціновіча, ці то дзе ён казаў пра паліткарэктнасць і лібералізм. Там гэта было? Я не ведаю. Маўляў, што вось мы сталі все такія паліткарэктныя, але дэмакратыя гэта трошкі пра іншае, і у тым ліку, што трэба паказваць розныя... Дэмакратыя — гэта зусім пра іншае, калі так падумаць. Да? Дэмакратыя — это ўлада большасці. Так. А паліткарэктнасць — это права меншасці. Я пра іншае кажу. Я кажу, што трэба паказваць розныя маргінальныя і не толькі, і розныя сітуацыі, якія бываюць, каб потым людзі падумалі, што так, яны будуць рабіць, а вот так яны не будуць рабіць, і зрабілі высновы. Ну, гэта адзін з варыянтаў працы з нейкай тэмай, і ў гэтым сэнсе можна доўга спрачацца пра межы, напрыклад, свабоды слова, калі мы пачынаем размаўляць пра талерантнасць, да якой ступені пра штосьці можна казаць ці нельга казаць. І, канешне, гэта реально дуже складанае пытанне. Нават у розных міжнародных складаных дакументах няма вызначэння таго, дзе вот прям скончваецца свабода слова. І пра што мы можам казаць, пра што не. І ў гэтым сэнсе у мяне, напрыклад, падыход, што як бы тое, дзе мы дакладна можам абмежаваць свабоду слова, гэта прапаганда гвалту, і калі мы пачынаем заклікаць да гвалту, у гэты момант все. Тут трэба свабоду слова скончваць. Там гвалту не было ў кліпе. Пра ўсё астатняе, безумоўна, можна казаць, але, мне, як чалавеку, які працуе з гэтай тэмай, з тэмай стэрэатыпаў, толерантнасці, роўнасці, не пра ўсё я могу сказаць, да, ок, это, канешне, можна. Дарэчы, я хацеў бы засяродзіцца на вобразе таксіста. Таму што калі ты пачаў распавядаць сюжэт кліпа, у мяне зусім не было упэўненасці, што ўсё працягнецца так, што вось ён цэлую ноч яе будзе вазіць. Дзяўчына адключилась у машыне, тут могуць быць наступствы абсолютно розныя. І стэрэатыпна, стэрэатыпна пра мужика, пра это у мяне былі абсалютна іншыя версіі. Але ён аказаўся таким, нармальным. Мужам сваёй жонкі, можа быць. Можа быць. А можа мужам свайго мужа. Можа свайго мужа. Ці проста закахана ў сваю прафесію. Вось. Таксіст. Ну, ён хацеў яе давесці, ён пытаў яе адресу, а яна яму не магла яе сказаць. Бачыце, разбурылі, у дачыненні да таксістаў разбурылі стэрэатып. А вот з дзяўчынай, да. З іншага боку, пастаяла за сябе, там, все вот это вот. Ну што, з гэтай навінкай завяршаем. У мяне іншая навінка, яна, дарэчы, таксама праз
пра стасункі мужчын і жанчын я хацеў вось сказаць згадаць паэта Леаніда Пранчака ў нашым эфіры, які падаў у суд на Ірыну Дарафееву за парушэнне аўтарскіх правоў. Так, что там было? Леонид Пранчак вядомы ўвогуле як такі серыйны абаронца сваіх аўтарскіх правоў. Ён пісалі пра яго некалькі гадоў таму, што ён вядзе адначасова да 50 працэсаў і за кошт штрафаў, якія атрымліваюць людзі, якія там так ці інакш карыстаюцца яго творчасцю. Напрыклад, як у выпадку з Ірыны Дарафеевай, яны запісваюць песні на яго тэксты, таму што ён паэт са школьнай праграмы, там салідны. Не памятаю такого паэта, но... Не памятаеш, да? Там нешта пра Язэпа і гармонік. Вось такія вось вершы, карацей. І вось Ірына Дарафеева запісала песню на яго верш «Талака», выдала на падарачным кампакт-дыску накладам у 200 экземпляраў. Так. І яна кажа, што нават не прадавала, а студэнтам раздала, да. Ну, фанатам, сябрам там, і так далее. Фанатам, сябрам. То есть 200 фанатаў Ірыны Дарафеевай. Ну, самым адданым. Вось. А фанаткам? Прадстаўнікоў, разумееш, туды-сюды. Там 110 дэпутатаў. Каб яны ведалі... Плюс 64 в Народным сходзе. Вот 200, в прынцыпе, кампакт-дыскаў разышліся. І вось адзін кампакт-дыск. Ну, увогуле, што такое выдаваць кампакт-дыск у 21 стагоддзі? Машыну. На гэта не будзем спыняцца. Ну, это можна было і на касеце тады выпусціць. Чому не? В Беларусі все ж таки машины такія яшчэ з касетамі. І вось адзін кампакт-дыск трапіў у рукі Леаніда Пранчака і панеслась. Але я вам скажу, што тут нашла коса на камень, як кажуць. Ірына Дарафеева — это дэпутат. Былая ўжо. Цяпер, дарэчы, былая, ўжо вось некалькі дзён як былая. Ірына Дарафеева можа вярнуцца на эстраду. Чакайце, сябры, летні, весенне-летні коллекция весна-лето 2020 при любой погоде. Это Ухтинский, але и Дарафеева, конечно, так само, потому что она профессионал. Конечно. Вось. И сэнс у тым, что Пранчак добра зарабляў на гэтых штрафах, на судах, тому что за такие парушэнні быў штраф ад 10 базовых велічыняў і ледзь не да бясконцасці, але мінімум это 250 рублёў, 255. Але это законодаўство было змененное, и штраф стал до 10 базовых велічыняў. І таму Ірына Дарафеева, дэпутатка, якая змяняе заканадаўства. Вы адчуваеце вот гэтыя сувязі, гэты ўплыў, да, вось... Хоць нешта палатка робіць. Вот так. І, карацей, цяпер Ірына Дарафеева, конечно, з такім... жартуючы распавядае, ну, скарысталася службовым становішчам. 10 базовых велічыняў мне пагражае там, ну, і, карацей, можа і заплаціць нават Леаніду Пранчаку. Так вот, чалавек 4 суды выйграў месяц, і ўжо сярэдні заробак атрымае. Да, это калі па максімуму. А раней ён, я думаю, за один суд мог атрымаць там сярэднегадавы заробак. Так вот. Ну, это не важно. Але girl power. Вось яны, як жанчыны. Моцныя, незалежныя жанчыны у парламенце, да, якіх, дарэчы, у парламенце 30%. Так. Але як мы ведаем, што это робіцца ледзь не па різнарадцы. Серьезно? Да, і это мяне, дарэчы, таксама засмуціла. Вось колькі ўсё ж такі, калі вочы адкрываюцца на вось гэтыя стэрэатыпы, да, і ты пачынаеш глядзець па-іншаму. Вось Лукашенко кажа, 30% мусіць быць жанчын у парламенце. Ну, это ўжо само па сабе так сабе гучыць. Але другая, далей, што яны мусяць там рабіць? Супакойваць мужикоў. Таму што пры жанчынах мужыкі нашы не будуць у парламенце біцца. Да, як вот ва Ўкраіне ў радзе, хаця там дахалівыя жанчыны таксама, але б'юцца, да? Вось, там вадзічкай паліваюць адно адно. А вот у нас жанчыны ў парламенце мусяць не працаваць там над законамі, да, не там то, не сё, удзельнічаць у працы камісіі, адна ўжо папрацавала над законам, яе ўжо все падскавалі тут і з аднаго боку, і з іншага боку. І з партыі выключылі. Ну, это такі быў закон спецыфічны. А жанчына мусіць у парламенце супакойваць і варыць баршчы. Мужика-дэпутата. Ну, гэта па меркаванню толькі аднаго чалавека. Якога? Ну, якога чалавека ўжо? Вот такога.
Ладно. Так, сапраўды, гэта памеркаванне аднаго чалавека, але згодна з яго меркаваннем, такі жанчын у парламенце 30%. Ну так. Па маёй Потрапілі. акрузе, дарэчы, прайшла жанчына, тая ж, якая мінулым разам прайшла. Да. Я ўжо прызвычаю. Пашчасціла. Не так шмат пераабралі людзей. Ну. 30 з 32. Давайте больше на веселую тему. Марина, что вы Марина, тебе? что вы принесли Засумовали себе у в нас? понедельник. Слушайте, ну я в субботу провела великую живую библиотеку. Опа. Я вырашила распавесці про тое, што было, і заадно про тое, што будзе. Тому што наша живая бібліятэка была ў партнёрстве з Арганізацыяй Аб'яднаных Нацый Ого. і у межах фестываля дакументальнага кіно пра правы чалавека Watch Dogs. І фестываль яшчэ будзе ісці ажно до 13 снежня. І можна паглядзець розныя фільмы дакументальныя. У гэтым годзе, дарэчы, першы раз за 5 гадоў у Watch Dogs беларуская праграма. Причым даволі вялікая праграма беларуская, дуже раю. Я нават перад сустрэчай... До трэцяй часткі нашай праграмы, афішы. Лістала. Ну вот, да, можна, зараз пагляджу, 12 снежня, напрыклад, можна схадзіць у кінотэатр «Мір» на Васіля Быкова «Вяртання». Дакументалачка. Не быў такі чорны жарт, ну ладно, не буду. Не трэба. Дарэчы, шаноўныя гледачы, тыя, хто нас глядзіць і не слухае, няхай вас не засмучае, што мы корпаемся ўвесь час у тэлефонах. Это сапраўды, это не праз... Лістаю Мы ж праграмку падкаст, Watch Dogs. мы ж Не праз непавагу да аднаго, это не пра тое... Здаецца, што зараз... Не цікава слухаць Алексея. Конечно, не цікава. Не цікава, конечно, але ладно. Вось, это Як вот я, пойдзе. напрыклад, чакаю на каментары ў сацыяльных сетках. Да? дзе Нас же яны? можна каментаваць. Дзе а ж нема. каментары? Нема. Пакуль нема каментараў. Ва ўсіх, не толькі ў нас, панядзелак і раніца зараз. Ну да. Ну, яны потым даганяюць. Даганяюцца. Даганяюцца. Ты Цэлы мяне дзень збіў, я што-то хацеў Я збіў всіх. Про Васіля дарэчы. Быкова. Watch Не, не Dogs. про Такое, чорны жарт про про то, Васіля што мы ў Быкова. тэлефонах. Сядзім, да. Мы же подкаст. Тут это можна. Слухай, а дарэчы, як там наша кампанія на мола-мола? Яна яшчэ працягваецца ці ўжо Ну, скончылася? там что-то. Вяленька, да? Вяленька, ребят. Я чуть нават не чула, ребят. Ну вот, бачиш, навіть не чується нашої гості. Да, да. Ви хоч репостик зробите потім. Так я так і не зразумеў, у чым была Конечно. навінка? Пройшла велика жива бібліотека у підтримці з ААН. І ідзе фестываль дакументальнага кіно Вось. пра правы чалавека Watch Dogs. Watch Dogs. Можна Вот яшчэ схадзіць, паглядзець. Глядзець на Васіля І Быкова. галоўнае насамрэч навіна гэта тое, што першы раз за 5 гадоў ёсць крутая беларуская праграма. Да гэтага фільмы прывозілі збольшага з Польшчы, ну в прынцыпе з еўрапейскіх розных краінаў. А ў гэтым годзе ёсць прям напоўненая беларуская праграма, і гэта дуже круто. Окей. Что, з новинками, я думаю, можно покончить. Да, хотел я запытаться, чым живая библиотека з ААН адрозніваецца ад жывой бібліятэкі без ААН. Але якраз таки про гэта мы можем уже поговорить в основной другой частцы нашей программы «Культурная сядзіба». Ну, а теперь заставочка. Марина, распавядзіце про проект «Живая библиотека». Вы казали, что можете больше простыми словами. Не Так, эксклюзивно. Эксклюзивно про 5 гадоў я распавядаю пра жывую бібліятэку, поэтому у меня ёсць уже і супер сціслыя загатовачкі і пашыраныя. Ну, па-першае, мне важна сказаць, што мы зараз арганізацыя, якая займаецца не толькі жывой бібліятэкай, і жывая бібліятэка гэта адзін з нашых фарматаў. І калі супер проста казаць, што такое жывая бібліятэка, то гэта фармат, у межах якога можна паразмаўляць з прадстаўнікамі і прадстаўніцамі розных сацыяльных груп, у дачыненні да якіх існуюць стэрэатыпы, і праз гэтую камунікацыю непасрэдную гэтыя стэрэатыпы разбурыць. Пры гэтым камунікацыя гэта адбываецца ў нефармальнай такой атмасферы, у маленькіх колах, то бок гэта не нейкія міні-лекцыі ці прэзентацыі са сцэны з мікрафонам. Гэта людзі знаходзяцца ў адной прасторы, сядзяць у маленькіх колах і размаўляюць з тымі, хто вырашыў быць жывымі кнігамі. Таму што мы тых людзей, якія нашы героі і гераіні, якія прадстаўляюць нейкія сацыяльныя групы, называем жывымі кнігамі. І поэтому дуже часто нас блытаюць з бібліятэкай, якая клуб любителей каго-нибудь, там нейкіх пісьменнікаў, паэтаў. Атрымліваецца, што гэта не кніга ў класічным сэнсе, а кніга ў такім бухгалтарскім
і не ведаю сэнсу, да? То бок нейкі адразу ты сидзіш. сшытак. То бок это можа быць прадстаўнік нейкай групы, носьбіт свайго досведу нейкага. Это не можа быць, гэта будзе. І будзе. І ў гэтым сэнсе ён ёсць. У гэтым сэнсе ён кніга, таму што яго ёсць свая гісторыя, якую ён ці яна распавядаюць і гатовы ёй дзеліцца. У гэтым сэнсе кнігі дужа розныя, і гэта могуць быць і нейкія умоўна простыя кнігі, напрыклад, вандроўнік ці чалавек з нейкай там спецыфічнай прафесіі, умоўна мужчына ў жаночай прафесіі, жанчына ў мужчынскай, у двухкосці, канешне. Але гэта могуць быць і кнігі, якія сутыкаюцца з даволі жорсткімі стэрэатыпамі, напрыклад, ВІЧ-пазітыўныя людзі, вось якраз з мінулай жывой бібліятэкі, людзі з рознымі тыпамі інваліднасцяў і гэтак далей. І гэта магчымасць для гэтых людзей прыйсці, распавесці пра сябе і распавесці тым людзям, якія, напрыклад, ніколі з імі не сутыкаліся, як ім у гэтым беларускім грамадстве жывецца і што іх не задавальняе. Бібліятэка, жывая бібліятэка, яна з'яўляецца не толькі нейкім высілкам да таго, каб зрабіць грамадства больш інклюзіўным, але і сродкам. Да? То бок гэта і ёсць тое, дзе гэтыя людзі выходзяць са сваіх, ну, як гэта сказаць, межаў, да, сваіх бурбалак. Са штучных межаў, якія стварае ім грамадства, выходзяць да людзей і стасункуюцца з людзьмі. Ну так, фактычна гэта адна з двух нашых тэорый, з якімі мы працуем. Першая тэорыя гэта пра камунікацыю, што калі мы да каго мы ставімся добра ці прынамсі нейтральна, гэта людзі, з якімі мы сутыкаемся ў жыцці, з якімі мы мелі хаця б нейкія стасункі і размаўлялі з імі, то бок у нас іх ёсць нейкае стаўленне там эмацыйнае, і па гэтаму у нас ёсць уяўленне такое больш рэалістычнае пра гэтых людзей. А другая штука гэта якраз пра бачнасць, пра тое, што мы імкнемся праз жывую бібліятэку ў прыватнасці і праз іншыя сродкі, напрыклад, праз супрацу з медыа, рабіць розныя сацыяльныя групы больш бачнымі, таму што калі ты, зноў ж такі, не бачыш людзей у публічнай прасторы, ты можаш даволі лёгка казаць пра то, што ой, ребята, да іх жа не існуе. Пра каго вы наогул кажаце? Я вот ніколі такіх людзей не бачыла. У нас, дарэчы, шмат таких каментароў. Реально. Это классичный комментарий. Это реальная гісторыя, абсолютно. Вось выпусцілі мы артыкул з гісторыямі жанчын, якія сутыкнуліся з хатнім гвалтам. І праз адзін, нават часцей, каментар: да ладно. Да они все врут. Да у меня вокруг меня, да, вообще ничего такого нема. Да это такого не бывает. Это як, я ее не бил, ну мы дрались. Не так. Не так. Сэнс у тым, што ну людзі, вакол якіх нема хатняга гвалту, яны ўпэўненыя, што яго нігдзе не існуе. То бок якія не сустракаюцца, і калі яны чытаюць, это для іх гісторыя выдумка. Яны думаюць, што жанчыны перабольшваюць нешта, што вот насамрэч гісторыя выглядала так. Мол, ён, я не ведаю, там ішоў па калідоры, там яна насустрач, ён яе там адсунуў ці зачапіў плечом, там, да? А яна адразу пабегла ў міліцыю. Вот для іх вось так вось гэтыя выглядаюць гісторыі. Так што, ну, гэта абсалютна чыстая праўда. Да. Ну, гэта, правда, дуже распаўсюджаны аргумент, і, ну, як бы з намі таксама перыядычна гэта здараецца, асабліва на нейкіх, не ведаю, прэзентацыях ці дыскусіях, калі ты пра штосьці распавядаеш. Не, калі нам кажуць, што нейкай, ну, што нейкай групы проста не існуе, таму што, ну, такая аргументацыя ёсць у людзей, да, тыпу, калі я гэтага не бачыла, калі я з гэтым не стыкалася, тыпу, камон, значыць, гэтага не існуе. А ўявіць, што гэта ўсё ж такі ёсць, ну, гэта вось тое ж самае, калі мы ў тэатры праводзілі акцыю падтрымку людзей з інваліднасцю. Просто у людзей на вуліцах, калі яны бачылі, што тут едуць вазочнікі, там ідуць вазочнікі, там і нешта яшчэ, і у людзей пытаеш, они такі, а што такое, што здарылася? Ну вось, у чым праблема? А вы бачыце, ну, пытаннем, а вы бачылі калі-небудзь? Не, вот першы раз бачу. А чаму? Ну, напэўна, яны дзесьці жывуць у сябе там,
там у сваіх гетта там Рэзервацыі. У мяне, дарэчы, пра гэта ёсць цікавыя дадзеныя, літаральна на мінулым тыдні прачытала, якія мяне дуже здзівілі. Офіс па правам людзей з інваліднасцю правёў нацыянальнае пытанне якраз пра стаўленне да людзей з інваліднасцю, і ім было круто, таму што яны маглі параўнаць дадзеныя 12-го года і гэтага 19-го года. І яны у тым ліку запытваліся у людзей, чым я узгадала, пра тое, ці бачылі яны людзей з інваліднасцю на вуліцы, і дзе яны, в прынцыпе, з імі сутыкаюцца. І высветлілася, што ў 12-м годзе людзі значна часцей адказвалі так, мы бачылі людзей з інваліднасцю, мы з імі сутыкаліся, чым у 2019-м. І мяне гэта насамрэч дуже здзівіла, таму што нейкія фізічныя штукі, яны за гэты час даволі прасунулись наперад. Інфраструктура мяняецца, і в прынцыпе па логіцы людзям павінна быць больш камфортна знаходзіцца на вуліцы і з'яўляцца дзесьці, але апытанне нацыянальнае показала, што гэта не так, і наадварот, людзі стаюць менш бачнымі. І вот я насамрэч нават не знайшла на гэта нейкага адказу, як бы гэта можна было патлумачыць, таму што, здаецца, шмат што робіцца якраз для таго, каб людзі станавіліся больш бачнымі. Мы, ўрэшце рэшт, для гэтага працуем. Але я скажу так, што, у прынцыпе, навокал мяне то сталі людзі больш бачнымі. Такія, да? Напрыклад, але, відаць, гэта праз асобных такіх ўсё ж такі пасіянарыяў робіцца, да? Напрыклад, вось памятаю, у кінотэатры Масква была прэм'ера фільма «Возера радасці», і мы выцягнулі Сашу журналістаў, да, зацянула Сашу Аўдзевіча на 6-й шэраг. Вось, а там кінотэатр Масква так класна пабудаваны, што там нават да першага шэрага, каб добрацца, там некалькі прыступак, як бы, то бок, а 6-й это ўжо як бы экстра клас, да? Вось. Ну і таксама было круто, када мы выязджалі адтуль, Саша выязджаў, высветлілася, што менавіта з самого кінотэатра ёсць пандус, з'езд такі ўніз да выйсця. Вот, ведаеце, што заходзіш у адны дзверы, а выходзіш у іншыя, на вуліцу адразу. Але калі ты апынаешся на вуліцы, ты як бы праехаў крыху, і там дзве такія лесвіцы, што вот прям так клас. Само, да. Там нават я не ведаю, як пандус пабудаваць, таму што, то бок з кінотэатра ты выедзеш добра, а далей, заставайся там ужо. Вось. Карацей, статыстыка ў тым, што менш заўважныя. Што сталі менш заўважнымі, да, чамусьці. Я не знайшла на гэта таксама адказу. Я бы, тут можна доўга прыдумляць, мне здаецца, прычыны, чаму гэта так. Магчыма, проста інтэрнэт зараз пачаў даваць больш магчымасцяў, да, ім стала менш трэба выходзіць, то бок яны больш поўна сябе рэалізуюць, нават седзячы дома. Вось, але гэта, ўсё ж такі наўрад ці, я не ведаю. Все равно людям хочется поглядеть на солнце, там, конечно, ездить по улице. Конечно. И все такое. Сумная тема. Чым яшчэ займаецца жывая бібліятэка? Можно я скажу? Давай, ладно. Я был живой книгой на самой первой живой библиотеке. Да, правда. Это было 5 гадоў таму. Это было 5 гадоў таму. То бок реально вось так. Ты сядзіш, да цябе там падыходзіць група людзей, і яны вось, расказвай, які ты беларускамоўны чалавек. Это была живая книга про беларускамоўную, про то, что ты беларускамоўны. Я не ж там рассказываў, што вось там у школе там вучыўся беларускамоўнай, ля-ля-ля, там та-та-та. І вось яны так ходзяць, там нейкія свае пытанні, удакладненні, там нехта можа хоча перайсці на беларускую мову, нехта можа там дзяцей сваіх адправіць куды-небудзь, нехта яшчэ як жыць, там, як ставіцца, як то, як сё. І вось так групы людзей, і ты збольшага у цябе ёсць такая адзін тэкст асноўны, на які потым ты нанізываеш ужо удакладненне ад людзей і пытанні свае. Вось, так, калі папросту. Якія яшчэ фарматы ёсць у Цэнтры развіцця эфектыўнай камунікацыі? У нас есть два накірунка дзейнасці. Вось адзін гэта нефармальная адукацыя, і там жывая бібліятэка. У нас есть такі фармат, як сацыяльная гульня, іншы погляд. Это гульня, якая разлічана на чалавек 20-25. Мы 10 разы 3 на год яе праводзім. Людзі прыходзяць, атрымліваюць розныя ролі, спрабуюць неяк пабудаваць сабе ў галаве вобраз гэтага чалавека, і пасля
адказваюць на пэўныя пытанні, якія дапамагаюць ім зразумець, у якім становішчы гэты чалавек знаходзіцца. А пасля мы абмяркоўваем, адкуль гэты вобраз у галаве чалавека сфарміраваўся, наколькі гэта інфармацыя праўдзівая, ці насамрэч гэта такі вобраз, які не адпавядае рэальнасці, і чалавек зусім іншы можа быць. У нас ёсць шчырыя размовы, яшчэ такі фармат. Это фармат дуже-дуже падобны на жывую бібліятэку, але ён тэматычны, і гэта магчымасць, напрыклад, прыйсці і даведацца з розных бакоў, насамрэч пра той жа хатні гвалт. У нас першыя шчырыя размовы, гэта былі шчырыя размовы пра хатні гвалт з Радзіславай, і тады мы запрашаем героямі. Гэта арганізацыя, якая дапамагае ахвярам хатняга гвалту. У іх ёсць прытулак свой для ахвяраў таксама. І мы разам з імі якраз рабілі прыкладна таксама 4 гады таму, каб зрабіць тэму больш бачнай, рабілі такія шчырыя размовы. Там было, мне падаецца, 5 ці 6 гераінь, якія з розных бакоў распавядалі пра хатні гвалт. То бок гэта не было 5 ахвяраў хатняга гвалту, гэта былі і псіхолагі, і валанцёркі, якія працуюць з гэтай тэмай. І ты як бы прыходзіў у адно месца і мог з розных бакоў даведацца, што ж адбываецца ў гэтай тэме. А другі накірунак нашай працы, ён якраз звязаны з інклюзіяй, і мы яго распачалі, так прям грунтоўна год таму з даследавання. Мы зрабілі такі пілотны маніторинг даступнасці публічных прастораў горада Мінска для розных сацыяльных груп. І тут... Да, і тут нам важна, канешне, у сэнсе інклюзіі казаць, што інклюзія, яна пра розныя сацыяльныя групы і яна пра розныя аспекты. Таму што часта зараз і людзі, і арганізацыю ўспрымаюць інклюзію як працаўладкаванне людзей з інваліднасцю. Пры гэтым, калі кажуць людзі з інваліднасцю, яшчэ часцей успрымаюць, што гэта людзі, якія перасоўваюцца на вазках. Всё. І ты мала што... Як жа людзі са слабым слыхам? Людзі са слабым зрокам? Выдатнае пытанне, мы таксама іх задаем людзям. Но, на жаль, так склалася, я таксама, в прынцыпе, разумею, чаму, тому што першымі, напэўна, хто стаў больш працаваць з тэмай інклюзіі і ўключэння розных людзей, гэта былі арганізацыі, якія працуюць з людзьмі з інваліднасцю, і в прыватнасці гэта былі людзі, якія перасоўваюцца на вазках. Пагэтаму, атрымалася гэтая звязка, якую мы зараз спрабуем неяк все ж таки разбурыць і паказаць, што, да, ребята, гэта значна пра большую частку жыцця і групы. І мы вось рабілі гэтае даследаванне, глядзелі, наколькі все нашыя любімыя прасторы, у якіх мы робім мерапрыемствы, даступны, і наколькі яны сяброўскія да розных груп. Колькі яшчэ працаваць у гэтым накірунку ўсім прасторам трэба? Слухай, я думаю, што хопіць яшчэ надоўга. Прям вот. А ці ёсць увогуле такія прасторы, якія цалкам адпавядаюць усім вашым крытэрыям даступнасці? Не, вот прям усім, не было такіх. Было такія, якія мы маглі адзначыць у межах маніторинга, што вот, гэтая прастора там дуже комфортная для нейкай сацыяльнай групы. Напрыклад, класічна можна сказаць пра IBB і пра галерею Уніскладовая, што яны дастаткова круто зробленыя якраз для людзей на вазках. Вот там ёсць як бы патрэбная інфраструктура. Старая галерэя ці новая? Новая. Новая, там ж такі... Это кавярня. Там ёсць... Адноўзроўневая, як бы такая... І там ёсць пад'ёмнікі. Там ёсць пад'ёмнікі. У кавярні ёсць пад'ёмнік, так? Да. І калі як бы з дворіка, там таксама ёсць, як бы нібыта пандус, але ён, канешне, пад такім кутом, што ёсць пытанні, але можна з боку самой вуліцы, в прынцыпе, патрапіць, і, праўда, няма ніякіх унутры гэтых пераходаў, што дуже спрашчае перасоўванне не толькі людзям на вазках, але і, напрыклад, бацькам з малымі дзецьмі, людзям са слабленым зрокам, для якіх таксама все парожкі, гэта страшная бяда. Но, в прынцыпе, дарэчы, з гэтага даследавання мы адкрылі для сябе такі не дужа, з аднаго боку даволі відавочны, а з іншага боку, калі ты не займаешься прасторай, то не. Выснову пра тое, што ў нас шмат прастораў гатовы працаваць з інклюзіяй. Ім дуже цікава, але ёсць дзве галоўныя перашкоды. Першае, гэта тое, што яны знаходзяцца ў арендных памяшканнях. Абсалютная большасць. Абсалютнай большасці з нас памяшканню, у якіх мы знаходзімся, не належаць. І па гэтаму прасторы і ўладальнікі не гатовы вкладаць
укладаць дуже шмат грошай у гэтыя прасторы, тому што сітуацыя такая, якая ёсць, фармальна, як бы ў любы момант цябе могуць папрасіць. Ну, конечно. Ну і раней ж ачысціць будавалі, памяшканне. напэўна, без увагі на тое, каб зрабіць прастору даступнай. Так, ну, і нормы будаўнічыя змяніліся. Зараз даволі неблагія будаўнічыя стандарты, з якімі працуюць і розныя арганізацыі профільныя, і гэтыя стандарты паляпшаюцца, але праблема зараз у тым, што, в прынцыпе, старыя будынкі няма абавязку перабудоўваць, і ёсць абавязкі па перабудове толькі калі ты робіш прям рэканструкцыю, то бок нават не ремонт, а менавіта рэканструкцыю з новымі праектамі, з усім астатнім, тады ты ўжо мусіш ствараць гэты інклюзіўны асяродак. Поэтому, ну і да, это другі момант, што ўсё, што зараз арендуецца, збольшага гэта старая забудова, тому што аренда ў новых гандлёвых цэнтрах, якія збольшага, ну, можна сказаць, што даступныя прынамсі фізічна, хутчэй за ўсё будуць. Там зусім іншыя кошты аренды, і далёка не ўсе могуць сабе дазволіць Так там што? жыць. Ну, што? Ну што, мне здаецца, што добра з аднаго Добра. боку, што ёсць над чым працаваць. З іншага Конечно. боку, тое, што працы Праца гэтай ідзе. канца края не бачна. Вось калі-небудзь мы, мне здаецца, дажывем. Вось я быў недавно ў Варшаве, і там цётачка, значыцца, з кіёчкам, яна ехала ў метро, все класна, выйшла і пайшла, ну, там станцыя з адным выхадам, яна пайшла ў бок сценкі. Ну, то бок не зарыентавалася, я не ведаю, як яны арыентуюцца. І некалькі чалавек кінулася да яе. Адразу ж просто там і ўзялі пад рукі, і павялі, і все, карацей, вот так вот там было. Вось калі-небудзь мы, мне здаецца, дажывем, што там хаця б у Мінску, там, я не ведаю, пажадана, канешне, і па ўсей Беларусі такое будзе, хаця метро у нас толькі ў Мінску, так што ладно. Ну што, пераходзім да афішы. Пераходзім да афішы. Але перад гэтым заставачка. Ну што ж, афіша. Акрамя ўжо Марына сказала пра Watch Dogs, яшчэ можна будзе да 13 снежня паглядзець. 4 дні. 4 дні ёсць. Ёсць яшчэ такія імпрэзы. Сёння, о 18 гадзіне, адкрыццё выставы КП 2019 і куратарская экскурсія у літаратурным музеі Максіма Богдановича. Сёння адзначаецца Дзень памяці. Што такое КП? Камсамольская правда? Не, кніга паступленняў. Ага. Вось так, эта выстава атрымала сваю назву менавіта дзякуючы этому дакументу. Вось усе музейныя прадметы запісваюцца ў гэтую кнігу. Так вот. І сёння магчымасць ёсць пабачыць экспанаты, якія з'явіліся ў музеі за апошні год. Клас. Вось. І а 19 сёння 9 снежня. І сёння музычная праграма Петра Клюева яшчэ там будзе на вершы беларускіх паэтаў. І о 20 гадзіне, это будзе 19-й музычная праграма, а 20-й у складанні кветак да помніка Максіму Богдановичу каля оперного тэатра. Помнік, які туды-сюды. Так, 12 снежня у бары Кайота, 19-й старэйшы беларускі рок-гурт Крама, які рыхтуе да выхаду новы альбом, выступіць са сваёй праграмай. Альбом будзе называцца «Зацьменны блюз». Зацьменны. І складаецца 10 песняў і стане 9-м у дыскаграфіі гурта. Клас. Мне здаецца, яны рабілі краудфандынг. Так. Але я не ведаю. Там нармальна быў старт, але яны хацелі шмат грошай. Што там скончылася? Вось. 15 снежня. Галерэя «Нескладовая», Мінск. Цэнтр новых ідэяў запрашае на канферэнцыю «Reshape 2019» пра, карацей, малыя гарады. Ну, там, у асноўным будзе канферэнцыя. Рэгістрацыя. Так. Гэта важна адзначыць. Але, канешне, Цэнтр новых ідэй робіць класныя івенты. Вось. Пра будучыню, пра рэчаіснасць. Так. У Гомелі яшчэ адна імпрэза будзе. 15 снежня, 19 гадзіне ў Red Pub, канцэрт гурта «Рэлікт». Рэлікт вяртаецца на малую радзіму. Так. Лічы так. Яны са Светлагорску, мне здаецца, Светлагорск, можа быць. Мінск. Вось так. Вось. І яшчэ адна навіна. 6 снежня до 19 лютага, вось уже на этом тыдні у Нацыянальным мастацкім музеі пачынае працаваць першая Беларусі персанальная выстава, прымеркаваная да 120-годдзя Файбіш Шрага Царфіна.
Ось так, мастака парыжскай школы, чалавека незвычайна лёсу, яшчэ адзін які ў Смілавічах нарадзіўся. якога вось Смілавічу, якога ўсе тут забылі шмат гадоў ўжо таму, а пасля высветлілі, Вось, што карацей, ён да. з Беларусі сусветна вядомы і гэтак далее. Вось так, таму ўжо Першая Все персанальная выстава царквы на радзіме, так сказаць. Таму што ўсе вось такія не шмат, здаецца, падзеяў, ну, якія я выдзеліў, але ўжо ўсе бліжэй рыхтуюцца да такого перадкаляднага і навагодняга часу. Ну, і там будзе проста штодня. Шмат Всё, то не што шмат, але каб хапіла часу хаця б Да, туды схадзіць на пару з названых табой Ну, падзеяў. хадземце тады. Не будзем губляць Айда. час. Добре. З вами была культурная сядзіба. Павел Свердлов, это ж я мусіў сказаць. Павел Свердлов, Марина Штрахова. Так, Алексей Сапрыкін. Алексей Сапрыкін. Раніца панядзелка працягваецца, дарагія сябры. Все, плённага вам дня і плённага тыдня. Добрага Да дня. побачення.